Украінская амбасада накіравала ў МЗС Беларусі ноту пратэсту ў звязку з заяўленым паказам у беларускіх кінатэатрах расійскага фільму «Крым». Стужка, як сцвярджаюць стваральнікі, заснаваная на рэальных падзеях і распавядае, цытата, пра вяртанне паўвострава ў родную гавань. Ва ўкраінскай дыпламатычнай місіі не маюць сумневаў, што гаворка вядзецца пра звычайную прапаганду. Усевалад Шлыкаў. 305 наблюдаю российский борт. Цель уничтожить. Приказ выполнить не могу. Не имею права. Гісторыю пра расійскае бачанне анексіі Крыму абяцаюць паказаць у беларускіх кінатэатрах ужо ўвосень, прынамсі. Тое вынікае з трэйлеру, які можна ўжо цяпер пабачыць перад кінапаказамі. Стужка «Крым» з любімымі «Не разыходзьцеся» стваралася пад пільным вокам самога міністра обороны России Сергея Шойгу, ды распавядзе пра любоў наперададні анексіі, ды не толькі. Многие считают, что просто, вот знаете, вот там в голову пришло, там, прошу прощения, высшему руководству страны Крым забрать. Вот они взяли и забрали. А самое главное, что было там, ради чего это было сделано, потому что поняли, что будут трупы, поняли, что будут убивать. Рэжысёр упэўнены, што Крым распавядзе ўсю праўду пра так званую крымскую вясну, аднак беларусы расійскай праўды на вялікім экране могуць і не пабачыць. Намеснік гендырэктара кінавідэапракату Андрэй Разважайкін у каментары для радыё «Свабода» запэўніў, што Крым у кінатэатрах дэманстраваць не будуць. Паводле кінакрытыка Сергея Філімонова, гэта своеасаблівы тэст для Беларусі. Беларусь далучэнне Крыма да Расіі не вызнае, але адбыцца можа ўсё, што заўгодна, і калі гэтую стужку пачнуць паказваць у мінскіх кінатэатрах і ў беларускіх увогуле, гэта будзе азначаць, што самастойнасці і так званай незалежнасці проста няма нават у гэтым дробным пытанні. Гэта не першая спроба расійскіх кінаробаў паказаць сваю версію падзеяў на паўвостраве. Гэтак у фільме двухгадовай даўніны «Расійскі характар» галоўны герой вяртаецца на Крым, дзе пануюць нацыяналісты, расійскамоўных забіваюць, а месцовыя жыхары спадзяюцца толькі на дапамогу расійскай арміі. Але амбасада нашай паўднёвай суседкі выступіла з нотаю пратэсту да беларускага МЗС у звязку з заяўленым паказам новай кінастужкі. Калі ўжо падаваць ноты пратэсту, то трэба падаваць гэтыя ноты і супраць рэтрансляцыі ўсіх расійскіх каналаў на тэрыторыі Беларусі, якія нясуць адкрытую прапаганду і па сутнасці з'яўляюцца рупарам расійскага ўраду. Ну а з іншага боку, такая ўвага да фільму, можа быць, надасць яму нават большую папулярнасць. Магчыма, не варта загадзя кляйміць фільм. Раптам нам сапраўды пакажуць аб'ектыўны погляд на крымскія падзеі на фоне зграбнага сюжэту. Сергей Філімонаў ад такой імавернасці адмахваецца. Справа ў тым, што тут не чакаецца чагосьці асаблівага, бо звычайны прадукт гэтага рэжысёра я паглядзеў. Ну, ён такі, скажем так, не прэтэндуе на нейкае мастацтва. Нават калі Крым і завітае ў айчынны кінатэатры, то наўрад ці гэта сапсуе дачыненні з Кіевам, мяркуе палітолог Алесь Лагвінец. Нягледзячы на хаўру з Менску з Крамлём, Украіна, якая ўжо ў чацвер прыме з афіцыйным візітам кіраўніка Беларусі, гатовая заплюшчыць вочы на падобныя падзеі. Ды і самому Лукашэнку сённяшні Кіеў неабходны. Для захавання ўлады Лукашэнкі, для таго, каб ягоная асабістая скарбонка таксама напаўнялася грашымі, Украіна тут ёсць таксама важнай краінай. І тут ён можа спрабаваць балансаваць, каб хоць якімсьці чынам узмацніць сваю пазіцыю ва ўвесьчасным гандлі з Расіяй. Паводле адмыслоўцаў, акрамя вырашэння эканамічных пытанняў, Лукашенка едзе ў Кіеў перадусім, каб запэўніць у адсутнасці пагрозу для Украіны ад вераснёўскіх вучэнняў Захад-2017. Адмова ж ад паказу расійскага Крыму будзе, як кажуць, дробязю, але прыемную. Усевалад Шлыкаў, Белсат.